Затрыманні, абмежаванне нашай свабоды міліцыянтамі сталі звычайнай справай для беларусаў. Але, на жаль, многія не ведаюць, як сябе паводзіць у такіх сітуацыях. Як сябе паводзіць пры затрыманні? Першае, што трэба памятаць, што нельга ніякім чынам актыўна супраціўляцца супрацоўнікам міліцыі, таму што, на жаль, у іх вельмі шмат паўнамоцтваў, кампетэнцый на тое, каб там спыніць гэтыя дзеянні вельмі рэзкімі метадамі. Таму вось хапацца за форменнае абмундзіраванне, напрыклад, нельга ніякім разе, не рэкамендуецца пры іх хаміць, адпіхваць, пакуль любое ўжыванне фізічнай сілы будзе вельмі сур'ёзна мець рэакцыю, і таму лепш гэта не спрабаваць нават рабіць. Што трэба рабіць, калі вас затрымліваюць? Варта там даведацца ў першую чаргу, якая пастава для затрымання. Па-другое, варта высветліць, хто ажыццяўляе гэта затрыманне нейкім чынам. Табок, даведацца імя гэта ў ідэале было б добра, но калі няма магчымасці паспрабаваць паглядзець там нумар на гэтым значку спецыяльны, які ёсць на форме супрацоўнікаў міліцыі. Альбо таму, што калі гэтага ўсяго няма, патрабаваць, каб паказалі дакументы. Ці можна весці відэазапіс? Я бы раіла прынамсі спрабаваць рабіць гуказапіс, каб асабліва не раздражняць, і пры гэтым, каб судзе быў доказ таго, як гэта адбывалася насамрэч. Ці можна патрабаваць у міліцыянтаў вады? Яны абавязаны рэалізоўваць гэта патрабаванне чалавека і выводзіць яго прыбіральню, і даваць магчымасць папіць вады, і пры магчымасці, канешне, забяспечыць у тым ліку харчаванне, калі чалавека атрымаюць вельмі працяглы час пад вартай. Што рабіць, калі адбіраюць тэлефон ці іншыя рэчы? Пры затрыманні часта людзям забраняюць карыстацца мабільным тэлефонам альбо проста адбіраюць нейкія рэчы. На жаль, па нашым кодэксе супрацоўнікі міліцыі маюць права адбіраць нейкія рэчы асабістыя ў тым ліку, але гэта павінна быць працуальна адзначана альбо ў пратаколе затрымання, альбо асобным пратаколам вымання, але гэта павінна быць прыпісана. Бо калі супрацоўнік міліцыі проста самавольна забраў тэлефон альбо забараніў ім карыстацца, гэта проста яго парушэнне службовых паўнамоцтваў. Ці можна самастойна штосьці дапісаць у пратаколе? Можна ім самім прапаноўваць у тым ліку нешта запісаць, калі не падабаецца. Калі ж яны гэта не робіць, а вам падаецца гэта важным, напрыклад, у пратаколе ўстаноў правапарушэння, там ёсць канкрэтны пункт і поле, дзе чалавек можа сам напісаць свае тлумачэнні сваёй рукой, уласна. Ніхто не мае права яму гэта забараніць. Копіі якіх дакументаў міліцыянты абавязаны даць? Пра выдачу копій ёсць патрабаванне жорсткай толькі да пратакола аб адміністрацыйных правапарушэннях. Усе астатнія дакументы гэта вось, на жаль, у форме такое тлумачэння, вось гэтай формы азнакамлення. А безумоўна, усё, што звязана з выманнем рэчы, калі чалавека забіраюць нейкія рэчы, тады яны таксама абавязаны даваць копію гэтага пратакола, і чалавек асобна за гэта распісваецца, што яму выдалі гэты пратакол і што копія супадае з арыгіналам. І вось гэтыя два моманты заўжды трэба памятаць і патрабаваць. Ці можна адмовіцца даваць паказанні? Чалавеку кажа, што ён адміністратыўна затрыманы, яго афіцыйны статус, это той ж самы, як у крымінальным працэсе, напрыклад, падазраваны альбо вінавачаны. Чалавек з гэтага моманту мае права ўвогуле адмовіцца ад любой камунікацыі, мае права не сведчыць супраць сябе, не сведчыць блізкіх родных і, ў прынцыпе, адмовіцца ад любых тлумачэнняў. Гэта абсалютна канстытуцыйнае права, артыкул 27 Канстытуцыі, які працуе аднолькава ў любых сітуацыях. Гэтыя парады дапамогуць вам у выпадку затрымання. Першае, што вы павінны ведаць, гэта свае правы. Памятайце пра гэта.